Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Александр Гамоля. Глядзіце ў гэтым выпуску. У рэгіёне прынята рашэнне актывізаваць работу па здачы ў арэнду вадаёмаў. Былі брукі, а работа знойдзецца. Цэнтры занятасці прапануюць часовую працу. У Гомелі сёння ушаноўвалі адораную моладзь. Днепр падтапіў 6 падворкаў у Рагачоўскім раёне. А зараз аб гэтым і іншым падрабязна. Міжнародная выстава «Вясна ў Гомелі-2017» пройдзе з 18 па 21 мая. Яна будзе працаваць на дзень даўжэй, чым у мінулым годзе і зноў разгорнецца на катку МЖК «Сонечны». Пра гэта паведамілі ў гомельскім аддзяленні Беларускай гандлёва-прамысловай палаты. У плане правядзення выставы дзелавыя перамовы, прэзентацыі, майстар-класы. «Вясна ў Гомелі» праводзіцца ў рамках гомельскага эканамічнага форуму. Яна з'яўляецца самым маштабным рэгіянальным мерапрыемствам такога плану ў Беларусі і збірае больш за 200 прадпрыемстваў-экспанентаў з нашай краіны, блізкага і далёкага замежжа. Упершыню «Вясна ў Гомелі» была арганізавана ў 2000 годзе. У ёй бралі ўдзел каля 40 беларускіх прадпрыемстваў. Папулярнасць форуму расце з кожным годам. Летась колькасць экспанентаў перавысіла 250. З 2014 года ў рамках міжнароднай выставы «Вясна ў Гомелі» праводзіцца свята рамеснікаў «Гомельская вясна», сярод удзельнікаў якога майстры хэндмейд з Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана. На Гомельшчыне прынята рашэнне актывізаваць работу па здачы ў арэнду вадаёмаў. Як чакаецца, гэта дазволіць не толькі прывесці іх у парадак, але і значна павялічыць аб'ёмы здабываемай рыбы. Перспектывамі развіцця прыватнага бізнесу на водных аб'ектах пацікавіўся Олег Сенцюроў. Сегодня на Гомельщине можно взять в аренду около 770 километров рек и 1000 гектаров озер. Штогодовая плата за каждый километр ці гектар максимум 2 базовые величини. Але при этом размова практично бесплатной раздачи природных багаццяў не ідзе. Звярнуцца да аренды вадаёму вырашылі, калі стала дакладна вядома, па выніках мінулага года ў Гомельскай вобласці самы нізкі ўлоў прамысловай рыбы. У значнай ступені гэта следства праблем арендатара возера Чырвонае ў Жытлівскім раёне. Замест запланаваных 160 тонн рыбы летась ён здабыў толькі 10. І апрача таго, сёння ў рэгіёне існуе шмат іншых вадаёмаў, дзе таксама можна лавіць рыбу, але заняцца імі неабходна комплексна і на прафесійнай аснове. Если арендатор берет участок водотока реки в аренду, то он будет обязан поддерживать в надлежащем санитарном состоянии берега водных объектов, выполнять все иные условия договора аренды, осуществлять вылов рыбы согласно установленных квотах, причем ежегодно полностью вылавливать рыбу, которая ему доведена, и осуществлять реализацию населению по доступным ценам. Аб рэальнасці плану па здачы ў аренду рэкі азёр сведчыць вопыт сялянскай гаспадаркі з Гомельскага раёна. Участак ракі ў 7 кіламетраў і адно з азёр тагачасны кіраўнік Михаил Кукса аформіў яшчэ ў 1996 годзе. Сёння гаспадаркай займаецца яго сын Тимофей, які аб працы на арендных вадаёмах ведае, здаецца, ўсё. Кажа, што без пачатковага капіталу абысціся вельмі цяжка. Неабходна тыя ж лодкі набыць і прыстасаванні для лоўлі. Апрача таго, і сам працэс рэалізацыі рыбы таксама мае свае асаблівасці. У усялякім выпадку, калі маеш намер пропановать сапраўды свежую продукцию. Выловил и сразу свежую, вот она, показ воды, там час, два, три, чтобы она уже была у человека в питании. Не морозить по месяцу, полгода, 2 месяца. И мы стараемся это делать. Почему? Зачем людей кормить? Им и так хватает этой мороженой рыбы. Надо все вот свежее, живое. И тогда и здоровье будет, и болезней меньше будет. Дзеючыя арендатары вадаёмаў перакананы, працаваць неабходна ў строгай адпаведнасці з заканадаўствам і умовамі аренды, пачынаючы ад стварэння вартавальных пастоў і арганізацыі платнай рыбалкі да добраўпарадкавання тэрыторый. Апрача таго, зімой прыйдзецца выратоўваць рыбу ад замору, летам выконваць вытворчыя планы, а восенню папаўняць рэсурсы. Гэта няпростая праца, але калі на вадаёмы прыйдуць сапраўды апантанныя людзі, значных праблем з больш эфектыўным выкарыстаннем рэк і азёр узнікнуць не павінна. Пытаются взять, месяц, 2 год, и они уходят. Потому что это на самом деле каторжный труд. Ты должен постоянно и в холод, и в мороз, ты в воде. Это все надо любить. Олег Сенцюроў, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Днепр падтапіў 6 падворкаў у Рагачоўскім раёне. Эвакуацыя жыхароў не патрабуецца. Для прыняцця мер аператыўнага рэагавання збор і аналіз інфармацыі кругласутачна вядуць службы МНС. Акрамя гэтага, у самім Рагачове застаюцца патопленымі 17 падворкаў. Глыбіня падтапленняў не перавышае 25 сантыметраў. Таксама інтэрактыўная карта, размешчаная на сайтах Белта і МНС, паведамляе аб 3 патопленых участках дарог у Петрыкаўскім раёне. Транспартныя зносіны і жыццезабеспячэнне
забеспячэння насельніцтва не парушана. Нягледзячы на тое, што пік паводкі пройдзены, выратавальнікі просяць у выпадку любых няштатных сітуацый неадкладна паведамляць пра іх па нумары 101. Цэнтры занятасці прапануюць часовую працу людзям, якія маюць у гэтым патрэбу. Прычым дапамогу акажуць нават тым, хто не знаходзіцца на ўліку ў статусе беспрацоўнага. Сярод найбольш распаўсюджаных прапаноў работа ў сельскагаспадарчых прадпрыемствах і дапамога ў пасадцы лесу. Падрабязнасцямі пацікавіліся нашы корэспандэнты. Гомельскі гарадскі цэнтр занятасці 8 гадзін раніцы. Штодзень адсюль на грамадскія работы накіроўваецца да 6 аўтобусаў. Уся неабходная інфармацыя размяшчаецца на спецыяльным стэндзе, а таму выбраць месца працы можна загадзя. Ва ўпраўленні па працы, занятасці і сацыяльнай абароне кажуць, што праблем з камплектаваннем груп няма. Оплачиваемые общественные работы у нас очень востребованы. Мы на данный момент ездим в комбинат «Восток», Курицкое, фермерское хозяйство «Агродуравичи», лесхоз. И порядка 300 человек мы отправляем каждый день. У лясгасах сёння адна з галоўных задач – пасадка дрэў. Неабходна паспець у аптымальныя тэрміны, а таму дапамога яўна не лішняя. У далгалейскім лясніцтве людзей, накіраваных цэнтрам занятасці, на гэты раз прыцягнулі да пасадкі бяроз. Гэтыя землі некалі выкарыстоўваліся пад агароды вяскоўцамі, але пасля знішчэння домаўладанняў перададзены для вядзення лясной гаспадаркі. Асаблівасць такіх работ – калектыўная адказнасць. Мы не можем поставить каждому дать отдельный участок, чтобы фиксировать, и не поставишь за каждым человеком, чтобы считал, сколько он посадил количество этих саженцев. Поэтому тут начисляем зарплату общую. Вот их 30 человек приехали, значит, на 30 делим то, что они посадили. Работнікі, у сваю чаргу, выказваюць заўвагі да арганізацыі працы. У некаторых месцах прыходзіцца чакаць працяглы час, пакуль кіраўніцтва наладзіць рабочы працэс. Але самае галоўнае для накіраваных цэнтраў занятасці – памер заробку. Прымальнай лічыцца сума ў 10 рублёў у дзень. Если на складах там немного меньше платят на переборках, ну, на поле там где-то на прополке там больше, ну, где-то рублей 7-8 там выходит, ну, до 10 рублей. Смотря куда попадешь, да. На фермах можно было работать, там тоже в пределах 10 рублей платят. Дарэчы, толькі выездамі ў гаспадаркі прапановы па часовым працаўладкаванні ў Гомелі не абмяжоўваюцца. 31 сакавіка, напрыклад, у гарадскім цэнтры занятасці пройдзе дзень прадпрыемства для жадаючых працаваць матросамі-выратавальнікамі. Алег Сенцюроў, Ольга Канавалова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Традыцыйная добраахвотная акцыя «Тыдзень лесу» пройдзе ў Беларусі з 1 па 8 красавіка. Сёлета яе праводзяць у 10-й раз. Акцыя будзе накіравана на аднаўленне лясоў, пашкоджаных стыхійнымі бедствамі летам мінулага года. Які аб'ём працы вызначаны на Гомельшчыне, заўтра ў эфіры праграмы «Дыялог» раскажа генеральны дырэктар Гомельскага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання Михаил Супрун. Праграма выйдзе ў эфір у пятніцу 31 сакавіка на тэлеканале «Беларусь-4» у 19 гадзін 20 хвілін. Свае пытанні, прапановы і заўвагі вы можете выказаць па нумары прамога эфіру ў Гомелі 77 68 45. Працягваем выпуск. Сёння ў Гомелі адбылася ўрачыстая цырымонія ўшанавання адоранай моладзі «Зорнае юнацтва». 32 пераможцы і лаўрэаты ў 12 намінацыях. Статуэткі і дыпломы атрымлівалі не толькі асобныя юныя таленты, а нават цэлыя калектывы. Шэраг намінацый самы шырокі – спорт, журналістыка, інфармацыйныя тэхналогіі, творчасць і служба радзіме. Дасягненні распрацоўкі некаторых пераможцаў можна было ўбачыць на ўласныя вочы. Зорнае юнацтва – гэта ў першую чаргу спаборніцтва таленавітых. У лік лаўрэатаў, а тым больш пераможцаў могуць трапіць толькі самыя лепшыя. А гэта стымул, каб працаваць яшчэ больш. Это возможность поучаствовать в такой конкурентной борьбе с другими талантливыми представителями молодежи, попробовать свои силы и раскрыть свой творческий потенциал. Наша молодежь должны понимать, что сегодня это первый шаг в своем достижении, который оценен органами государственной исполнительной власти, и этот шаг послужит им в дальнейшем для покорения республиканских и мировых олимпов. Акрамя таго, 13 чалавек сёння атрымалі прэміі Гомельскага гарадскога выканаўчага камітэта па падтрымцы таленавітай моладзі за 2016 год. Гэта навучэнцы дзіцячых школ мастацтваў, а таксама маладыя музыканты, спевакі і акцёры.
Працягваем выпуск. У Беларусі зацверджаны тэрміны правядзення уступнай кампаніі ў вышэйшыя навучальныя установы. Прыём дакументаў для атрымання вышэйшай адукацыі за кошт бюджэту і на платнай аснове прадугледжаны з 12 па 17 ліпеня. Падаць дакументы ва ўстанову сельскагаспадарчага профілю на завочную форму можна з 15 лістапада па 5 снежня. Выпускнікі профільных класаў педагагічнай накіраванасці, якія паступаюць на педспецыяльнасці, могуць падаць дакументы з 12 па 14 ліпеня. З 18 ліпеня пачынаюцца ўступныя іспыты, што праводзяцца непасрэдна ва ўстановах адукацыі. У прыватнасці, па 21 ліпеня яны пройдуць у Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў, Магілёўскім інстытуце МУЗ, Універсітэце грамадскай абароны МНС. Ва ўстановах, якія рыхтуюць спецыялістаў культурнай галіны, іспыты працягнуцца па 26 ліпеня. Гарадскі дзіцячы парламент сёння правёў дзень супрацоўніцтва для школьнікаў. Актывісты далі старт новаму праекту пад назвай «Наш след у гісторыі Гомеля». З юнымі парламентарыямі сустрэлася Ганна Каральчук. Ініцыятыўнасць і сіла характару якасці ўласцівыя не толькі дарослым. Сапраўдныя лідары ёсць і сярод школьнікаў. Гарадскі дзіцячы парламент аб'ядноўвае 27 школьнікаў абласнога цэнтра. Тэрмін яго дзеяння скончыцца ў маі, таму ў красавіку пройдуць выбары новага саставу. Каб падрыхтаваць дастойную змену, дзеючыя члены парламента арганізавалі круглы стол «Кім быць, якім быць», падчас якога распавялі кандыдатам пра асаблівасці сваёй работы. За 2 года нашей работы в Гомельском городском детском парламенте мы провели огромное количество акций и мероприятий. Огромное количество проектов, которые запомнили, которые хотят еще продолжать. Мы представляли город Гомель на различных конференциях в Минске. Вот буквально зимой была республиканская конференция ЮНИСЕФ, посвященная 70-летию. Мы представляли город Гомель. Нас услышали, с нами хотят сотрудничать. Падчас сустрэчы з аднагодкамі юныя парламентарыі далі старт новаму праекту «Наш след у гісторыі горада Гомеля». Актывісты вырашылі паказаць і прарэкламаваць дасягненні таленавітых школьнікаў, удзельнікаў музычных і танцевальных калектываў, валанцёраў і вынаходнікаў. Першым крокам стала стварэнне відэароліка «Мы захаваем». Удзел у ім прынялі школьныя ансамблі цымбалістаў. Мы показали пример, как это делается. И теперь каждый человек или учреждение образования может снять ролик и отправить его в наш проект. И мы хотим, чтобы эти видеоролики демонстрировались в День города. Это будет наш подарок, наш детский подарок родному городу. Люди будут идти и видеть сами себя. Ребята будут идти и видеть себя. Это я сделал. Со сваёй творчасцю удзельнікаў таксама пазнаёмілі ансамблі духавых інструментаў і фальклорны калектыў школы нумар 30. Менавіта яны стануць галоўнымі героямі наступных відэаролікаў праекта. Гарадскі дзіцячы парламент чакае творчых прапаноў іншых дзіцячых калектываў. Ганна Каральчук, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Бяспецы дзяцей на канікулах прысвечана інфармацыйна-прапагандысцкая кампанія МНС «Ганарымся, што навучылі». Сёння каля 200 малодшых школьнікаў сабралі на пляцоўцы каля тэатра лялек. Супрацоўнікі МНС сумесна з іншымі службамі падрыхтавалі для дзяцей мноства сюрпрызаў. Гэта выстава аварыйна-выратавальнай тэхнікі, паказальныя выступленні кінолагаў, конкурсы і розыгрышы падарункаў. У тэатры лялек юным гледачам прапанавалі тэматычнае прадстаўленне «Надзвычайнае здарэнне 101». Обращаем внимание родителей на то, чтобы они все-таки бросили все эти свои повадки и занялись воспитанием своих детей. Именно безопасности жизнедеятельности. Потому что те деньги, средства, которые они вложили на обучение иностранным языкам, на танцы, музыку, они, к сожалению, могут и не пригодиться. Потому что ребенок, оставшись один дома, и случись пожар, да, из какого-то электрооборудования, он не будет знать, что делать и как поступать. Соответственно, будет травмирован. Сёння ў вячэрнай студыі «Беларусь-4» плануецца абвесціць пачатак дачнага сезону. Што хвалюе заўзятых агароднікаў і садаводаў? Якія прагнозы на гэты сезон робяць вопытныя аграномы і дзе набыць неабходны садовы інвентар? Пра гэта і многа іншае пойдзе размова ў праграме «Добры вечар, Гомель» сёння ў 20:40 на тэлеканале «Беларусь-4». Задаць свае пытанні гасцям студыі можа кожны. Тэлефон прамога эфіра 37 519. Гэтыя іншыя навіны вы можете знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працаваў Александр Гамоля. Сачыце за эфірам.